зробленыя ў народных традыцыях з добрым густам і творчай шодрасцю, яны адразу знаходзяць сваё месца ў сэрцах слухачоў. Адна з такіх песень сёння прагучыць упершыню. Нашым хлопцам на Беларусі вельмі цяжка, таму што шмат прыгажунь. І, як гаворыць Валерый Дайнека, нашы не самыя прыгожыя лепш за самых прыгожых не нашых, а ён ведае, што кажа. І гэты тэкст народны, «Не журыся, хлопец», ён мог нарадзіцца толькі ў нас на Беларусі, вельмі жартаўлівы, цёплы тэкст. І, калі ласка, хлопцы, не трэба кахаць адразу трох. Таму што, як у нас на Беларусі кажуць, хто адразу трох кахае, той адзін спаць лягае. А нам гэтая песня падабаецца, таму што нават той, хто ўпершыню чуе беларускую мову, спявае разам з намі. І мы прапануем вам, калі яна вам падабаецца, спявайце разам з намі. Не журыся, хлопец, спяваюць песняры. Бялявая, чарнявая, а трэця рыжа кучаравая. Глухі ці што? Гэта вы мне? Ты што, з небёс зваліўся, а? Михаил мяне клічуць. От што тебе патрэбна дзеля полнага шчасця? Я не глухі. Вось і зразумей, што ў яго ў галаве. Ну, вядома, што. Дзяўчаты. Бялявая, чарнявая, а трэця рыжа кучаравая. Бялявая, чарнявая, а трэця рыжа кучаравая.